Вітаем, сябры! У жывым эфіры летняя раніца з Белсатам. Ну і, канешне, мы таксама ў жывым эфіры Валер Руселік. І цудоўная, непараўнальная, бліскучая Наста Суханосік. Сябры, вітаем вас. Субота, 4 ліпеня. Грамадзяне ЗША сёння святкуюць Дзень незалежнасці ў гонар падпісання адпаведнай дэкларацыі ажно 250 гадоў таму. Учора у Беларусі таксама по-свойму святкавалі уласны варыянт Дня незалежнасці. Але вось неўдача, дзяржаўнае свята, якое быццам бы павінна яднаць нацыю, да гэтага часу выглядае неяк не так. У гэтага ёсць прычыны, пра якія абавязкова паразмаўляем з адным з гасцей нашай праграмы. Ну а пакуль што, сябры, галоўнае пытанне гэтай раніцы: калі ўласна беларусам варта святкаваць Дзень незалежнасці? Прапаноўваем вам таксама паўдзельнічаць у нашым апытанні, варыянты адказу, для якога размешчаныя папросту пад трансляцыі на Белсат Лайв. Уласна, ад якой даты варта весці адлік незалежнасці Беларусі? Які варыянт? Ну, безумоўна, для мяне самая галоўная дата – гэта 25 сакавіка 1918 года. Ну, дзень абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Такі варыянт. Ну, ціснеш ты адразу, ведаеш, на нашых гледачоў. Добра, сябры, ёсць яшчэ варыянты. 27 ліпеня 90-го года тады была прынятая дэкларацыя аб дзяржаўным суверэнітэце Беларусі. І таксама 25 жніўня 91-го года дэкларацыя набыла уласна канстытуцыйны статус. Ну і 3 ліпеня 44-го года. Гэта Менск вызвалены ад гітлераўскай акупацыі. Гэта вось афіцыйны сённяшні дзень незалежнасці ў Беларусі. Так, ну слухайце, можна таксама не толькі выбраць, але і прапанаваць свой уласны варыянт. Пішыце адказы ў каментарах пад трансляцыяй на канале Белсат Лайв. Мы ўсё абавязкова прачытаем і будзем каментаваць. І таксама не забудзьцеся написать нам какой-нибудь приемный комментар, подобаечку поставить. Тиснуть подобайку, нам это приемно. И вот гэта вось усё. Наш цудоўны Андрей ужо узброіўся ўсімі магчымымі дэвайсамі і гатовае спадарства да вашых каментароў. Ну а літаральна праз некалькі хвілінаў у студыю раніцы з Белсатам прыйдзе галоўны дарадца Святлана Ціхановская, Франак Вячорка, каб абмеркаваць адносіны афіцыйнага Менску з Кіевам, Пекінам і Крамлём. А пакуль давайте паглядзім сюжэт пра дзіўнае турнэ Лукашэнкі ў Азію, якое прайшло на фоне вельмі важных падзеяў у Беларусі і вакол яе, ад якіх гэты палітак, ну, быццам бы уцёк. Вельмі цікава. Давайте паглядзім. Геапалітычны шпагат 2026 года. Александр Лукашенко здзейсніў экстрэмальны дыпламатычны віраж ад лясной дачы Пуціна да Пекіна і Джакарты. Гэты азіяцкі марафон адбываецца на фоне жорсткага ціску. З аднаго боку, ультыматумы Кіева выключыць ретранслятары, што дапамагаюць расійскім дронам атакаваць Украіну. З другога, патрабаванне Масквы больш актыўна дапамагаць у вайне. У гэтым матэрыяле мы разгледзім розныя версіі таго, што адбываецца, ад афіцыйных да самых смелых канспіралагічных. Першым пунктам сталі двухдзённыя закрытая перамову з Владзімірам Пуціным на Валдаі. Крэмль выклікаў сатэліта на дыван пасля таго, як Менск часова адключыў ретранслятары, якія карэктавалі расійскія дроны па ўкраіне. Напружанне паміж саюзнікамі ўзмацніліся і чуткі аб таемных кантактах Менска з камандай Трампа, а таксама пра крамлёўскія ўкіды, нібыта беларускі бок гатовы аддаць Злучаным Штатам Нежанскі калійны камбінат. Праўда, доўга хістацца не атрымалася. Ужо 29 чэрвеня галоўнакамандуючы ЗСУ Сырскі заявіў, што беларускі ретранслятар уключыўся ізноў. Адразу пасля Валдая Лукашенко экстрана вылецеў у Кітай. Публічнай зачэпкай стаў выпускны малодшага сына Мікалая, які скончыў Пекінскі універсітэт. Аднак за кулісамі вырашаліся іншыя пытанні. Менск мог фактычна шукаць у Сі Цзіньпіна геапалітычны парасон ад празмернага ціску Расіі. Пекін катэгарычна не зацікаўлены ў вайне на тэрыторыі Беларусі, бо гэта спыніць найважнейшыя лагістычныя патокі з Кітаю ў Еўропу праз Беларусь і Польшчу. Там Лукашенко мог прама прызнацца кітайскаму лідару, што працуе ягоным рэгіянальным інфарматарам. Фінальным прыпынкам стала Інданезія, дзе Лукашэнку сустракалі са знішчальнікамі. Афіцыйна тут спрабавалі прадаць савецкія тэхналогіі. Хоць эканамічна падсанкцыйная Беларусь здольная прапанаваць Джакарце хіба што калій і сухое малако. І вось тут уключаецца канспіралогія. Навошта ляцець за 10 000 кіламетраў дзеля некалькіх вагонаў угнаенняў? Паводле кулуарных версій, далёкая Азія выкарыстоўваецца як шэрая зона для падрыхтоўкі запасных фінансавых аэрадромаў або як таемны канал для сувязі з Захадам далёка ад вока Крамля.
Ну што ж, ужо з намі ў студыі Франак Вечорка, галоўны дарадца офісу Святланы Ціханаўскай. Франак, вітаем цябе. Добрай раніцы. Вітаем. Ну што, давай адразу у кар'ер, вакол якога стаяць альбо ўжо не стаяць рэтрансляторы. Калі ўзгадаць, яшчэ 23 чэрвеня быў ультыматум прэзідэнта Зеленска Лукашэнку, той потым уцёк альбо не ўцёк, рэтрансляторы альбо спынілі, альбо іх спынілі, альбо што-то там адбылося. Вось з гэтай усёй гісторыі можна сёння, ўжо колькі часу мінула, зрабіць нейкую выснову і паставіць кропку у гэтай гісторыі, альбо не ўсё там так яшчэ скончылася, на твой думку? Ну, пакуль ідзе вайна, то кропку ставіць рана, таму што, акрамя рэтранслятораў, Лукашенко дапамагае яшчэ і зброяй, пастаўляе паліва, зараз ратуе расійскія гарады, там, дзе недахоп бензіна. Але рэтрансляторы гэта быў такі новы этап, калі Украіна паказала сваю сілу, а Лукашенко даў заднюю. Усе пабачылі, што Лукашенко не самастойны. Ну і Украіна дабілася свайго. Вот такой жорсткай мовай, ультыматумам прэзідэнт Зеленскі прымусіў Лукашенку адступіць. І зараз рэтрансляторы не працуюць, як яны былі спыненыя, кім яны былі спыненыя. Афіцыйна пра гэта ніхто не скажа, канешне. Але Украіна, я думаю, будзе патрабаваць усё больш і больш. Нас, дазволіш, я удакладню. Ці азначае гэта, што, ну, прынамсі, адна з галоўных высноваў у тым, што ціск на Лукашэнку і мова ультыматумаў, ну, на яго дзейнічаюць. Гэта эфектыўна. Абсалютна. Так гэта заўжды так было. Заўжды, калі мы з заходнімі палітыкамі размаўляем, яны кажуць, ой, трэба там дамовіцца з Лукашэнкам, там, каб ён выпусціў, каб адцягнуць яго ад Пуціна. З Лукашэнкі робяць такую ахвяру, няшчасны Лукашэнка, ён так упіраецца, Пуцін там абцугамі іголкі яму пад пазногці заганяе, а Лукашэнка вось не хоча ў Расіі. Ну, гэта не так. І мы тлумачым, што калі вы хочаце прымусіць Лукашэнку заступіць, трэба так націснуць, так, каб яму забалела, тады ён і палітвязняў вызваліць, і выбары правядзе, яшчэ ідэя лёг пачне. І тое самае з Пуцінам. З дыктатарамі так заўжды працуе. Калі вы спадзяецеся, што Пуціна можна задобрыць твітамі, пастамі, сустрэчамі, там на Алясцы ці яшчэ дзе-небудзь, так не працуе. Ён скарыстаецца, гэтым перакруціць на сваю карысць і працягне бамбіць Украіну, як гэта адбываецца. Таму Зеленскі гэта асэнсаваў, напэўна, адным з першых, пачаў гаварыць іншай моваю і дабіўся свайго. І я думаю, што Украіна зараз на пад'ёме, і яны працягнуць ўсё больш і больш адцягваць альбо змяншаць рызыкі ўступлення Беларусі ў вайну. Слухайте, вось у мяне такое пытанне. Лукашенко даволі так ганарліва кажа пра тое, што ў яго ёсць кантакты і сувязі з украінскай уладай. Не ведаем, ці гэта насамрэч так, як вы гэта пракаментуеце, і ёсць ці гэтыя добрыя кантакты ў дэмакратычных сілаў з украінскай уладай. Не, ну то, што дэмакратычных сілаў кантактаў шмат, і яны добрыя пасля візіту Ціханаўскай адназначна, і гэтая камунікацыя, ну, практычна кожны дзень. У нас ёсць спецпрадстаўнік, амбасадар па асаблівых даручэннях Яраслаў Чарнагор, ну, з якім практычна кожны дзень на сувязі, ён не выходзіць з эфіраў і беларускіх, і украінскіх. Ёсць група парламенцкая, заўтра сустракаецца Ціханаўская з вялізнай дэлегацыяй украінскай у парламенцкай асамблеі АБСЕ. Мы ляцім у Нідерланды, і там будзе таксама украінска-беларускі дыялог. Мы абменьваемся пазіцыямі, зараз прапанавалі дзесяткі праектаў у культурнай, асветнай, інфармацыйнай сферы, дзе беларусы і украінцы могуць супрацоўнічаць. А Лукашэнкі кантакты па лініі служб ад Украіны. Украіна чакае ад Лукашэнкі гарантыяў, што не будзе нападу з тэрыторыі Беларусі. Лукашенко гэты гарантыяў даць не можа. Ва ўкраінцаў гэты кантакт быў заўжды, звычайна па лініі спецслужбаў, як і ва ўсіх іншых краінах. Калі палітыкі на высокім узроўні не сустракаюцца, камунікацыя на ўзроўні тэхнічным, на ўзроўні служб, яна застаецца заўжды. Таму это неправда, хто кажа, што дыялогу ніякага няма. Ёсць дыялог. Проста калі адносіны добрыя, то яны публічныя, калі адносіны кепскія, то яно адбываецца тэхнічна. Згаданы табой візіт Святланы Ціханаўскай, былі такія меркаванні, што гэта было зроблена Зеленскім для того, каб падражніць Лукашэнку і так далей. Але мы ведаем такое супадзенне, што якраз пасля ўжо візіту, пасля інтэнсіфікацыі адносінаў, я беру на ўвазе не толькі офіс Святланы Ціханаўскай, агулам дэмакратычнай сілы, напрыклад, Белпол. Пасля гэта з'явілася заява Зеленская пра тое, што мы ведаем кожнае прадпрыемства, якое працуе з тэрыторыі Беларусі на вайну,
Вось хацелася запытацца пра гэты характар супрацы з украінскімі ўладамі, на якім узроўні, як ацэньваецца ў беларускіх дэмакратычных сілах, наколькі ён стабільны, ці не ёсць гэта проста момант Украіне цяпер выгадна, альбо все-таки ёсць нейкае пэўнае сталае разуменне, што менавіта так павінна быць. Ну, трэба разумець, Украіне выгадна, каб з Беларусі не было пагрозы, каб была надзейная мяжа, каб быў мір усталяваны доўгатэрміновы, каб Беларусь стала еўрапейскай дзяржавай, а ідэальна, каб і Беларусь і Украіна уступілі ў еўрапейскі звяз, мы нармальна гандлявалі, была адкрытая мяжа паміж нашымі краінамі. І для гэтага трэба, каб не было дыктатуры Лукашэнкі, каб не было расійскіх войск, каб скончылася расійская злачынная вайна, і тут наш інтарэс сходзіцца. І украінцы разумеюць, што мы іхнія саюзнікі, беларускае грамадства саюзнікі. Зеленскі ўжо дзесяткі разоў казаў, што мы адрозніваем рэжым Лукашэнкі ад людзей. Міністр Сібіга казаў, што беларусы нам не ворагі, рэжым Лукашэнкі, ён памочнік Пуціна, таму ён вораг. І тут нашыя мэты цалкам супадаюць. Безумоўна, змену Беларусі Украіна за нас не зробіць. Безумоўна, ніхто з нас не хоча вайны. Беларускае грамадства не хоча вайны. Лукашенко цягне нас у гэтую вайну, беларускае грамадства супраціўляецца, і дзякаваць гэтаму беларуская армія дагэтуль не ўступіла ў вайну. І Украіна таксама не хацела б, каб беларусы гінулі за Расію, і тым больш за Лукашенко. Таму камунікацыя ёсць на некалькіх узроўнях. Белпол працуе па лініі служб і сваіх кантактаў. Нашыя там групы палітычныя, партыі працуюць на ўзроўні парламенту, пастаянна нейкія сустрэчы. Мы працуем з урадавымі структурамі ў асноўным, рыхтуем стварэнне каардынацыйнай групы для вырашэння легалізацыйных пытанняў. За апошні месяц ужо з Украіны прыходзіць інфармацыя, што пачалі даваць посведкі, дазволы на жыхарства. Это таксама вынік візіту. Хаця як это адбываецца? Адбываецца сустрэча Зеленскі-Ціханаўская. Гэта ідзе па ўсіх тэлекамерах. Усе бачаць, што адносіны паляпшаюцца. І ўсе інстытуцыі, міграцыйныя службы, органы там улады, яны атрымліваюць сігнал. Беларусаў можна падтрымліваць. І мы ўжо бачым, што стаўленне змянілася. І гэта таксама дзякуючы беларускім ваярам, Пол Каліновска і іншыя падроздзелы, дзякуючы беларускай дыяспары, там ёсць сустрэча Жаркевіч, Францкевіч, дзея ў Кіеве, шмат ініцыятываў, якія таксама гэтае стаўленне да беларусаў за апошнія гады выраўнялі, і яно ўжо не такое негатыўнае, як было ў 22-м годзе. А як ввогуле, я выбачаюся, а як ввогуле згадваліся, напрыклад, добраахвотнікі, волонтеры беларускія, которые там знаходзяцца, іншыя грамадзяне Беларусі, акрамя вось гэтых посведак, которые там дэпартамент міграцыі пачаў выдаваць, што на сённяшні дзень ужо змянілася ў лепшы бок, напрыклад, з добраахвотнікамі, з іх статусам, з астатнімі грамадзянамі, з іх банкаўскімі рахункамі, магчыма? Што там? Ці ёсць нейкія зрухі? Ну, банкаўскія рахункі яшчэ з 22-го года пачалася эта праблема, і часткова вырашылася для тых, хто мае пастаянны дазвол на жыхарства ва ўкраіне. У тых, кого часовы дазвол на жыхарства, альбо хто не жыве ва ўкраіне, у іх, канешне, астаюцца праблемы. І чаму гэта адбываецца? Таму што украінцы, калі няма доказаў, што чалавек альбо мае легальны дазвол ва ўкраіне, альбо на тэрыторыі развязу, ён лічыцца магчымым альбо агентам, альбо звязаным з рэжымам, і трэба даказаць, што это не так. І таму людзі павінны прадставіць дакументы, як правіла, яны праходзяць верыфікацыю, ім спрашчаюць адкрыццё банкаўскага рахунку альбо адблакоўваюць банкаўскія рахункі. У пытаннях добраахвотнікаў, там самі добраахвотнікі зрабілі вялікую працу, часам па сваіх каналах, праз дэпутатаў, праз ГУР, праз міжнародны легіён, і ўжо зараз было прынята некалькі заканадаўчых актаў у Верхоўнай Радзе, якія спрашчаюць умовы. Але ўсё роўна ёсць праблема, напрыклад, выплатаў сем'ям загіблых беларускіх добраахвотнікаў за ўкраіну. І гэта трэба яшчэ вырашыць. Але зараз ляжыць законапраект у Верхоўнай Радзе, які збольшага вялікую колькасць гэтых пытанняў павінен разруліць. Ну, файна. Слухайце, а вось гэта вашая справа, яна вельмі важная. А калі вярнуцца да не такіх, на маю думку, не такіх вельмі важных справаў, усё ж такі пра Лукашэнку. Хацелось бы паразмаўляць на тэму, што вось ён паехаў спачатку да Пуціна ў Маскву, пазней паехаў у Пекін да Сі Цзіньпіня. Для чаго, навошта, якія гэта былі палітычныя крокі, чаго ён намагаецца? Можа, у вас ёсць адказы на гэтае пытанне?
Ну, Лукашенко хоча паказаць, што ён важны гулец, што ён легітымны. Ягоная легітымнасць наш растаяла ў 20-м годзе. 22-й год я ўвогуле ў балота загнаў. І яго кожны гэты візіт — гэта вялікае здарэнне, вялікая падзея. Ён усю прапаганду збірае, усіх сваіх прапагандыстаў садзіць на самалёт і спрабуе прадаць гэта як вялікую перамогу, перагарнуць старонку. Ну і гэтае турнэ, якое было запланаванае, Мьянма, Інданезія, Расія, Кітай, гэта таксама спосаб легітымізавацца, плюс спосаб кампенсаваць страты, таму што зараз эканоміка прасядае, як расійская, так і лукашэнкаўская. Наўрад ці яму гэта дапаможа моцна, таму што ён спрабуе прадаваць ім тое, што альбо не каціруецца, альбо не патрэбна. Ну, як у выпадку з Інданезіяй. Інданезія — вялікая, магутная краіна. Што это Інданезіі да Лукашэнкі? Але Лукашенко, як той таргаш, спрабуе ўцюхаць нешта, што Інданезіі, магчыма, не патрэбна. Падарыў. Ручку падарыў. Бяры ручку. Але Інданезія важна таксама як пастаўка, для пастаўкі тавараў, якія пад санкцыямі у Беларусі, каб нешта імпартаваць. Кітай, напрыклад, з Кітаем. Мы ж у Кітаі амаль нічого не прадаем, акрамя сельскагаспадарчай прадукцыі, калійных угнаенняў. Але 80%, я магу памыліцца, гэта імпарт з Кітаю. Зноў жа, тыя тавары, якія яны не могуць купляць для ваеннай тэхнікі, для прамысловасці, тавары двайнога прызначэння, ці паўправаднікі. І для Лукашэнкі важна, каб гэты канал паставак заставаўся, а для Кітая важна, каб Беларусь, таксама цікава, не ўступіла ў вайну. І тут інтарэсы сходзяцца, як бы і нашы таксама, і Кітая, таму што 90% кітайскага транзіту наземнага ідзе праз Беларусь, у еўразвяз які. Ці дапаможа то Лукашэнку? Я думаю, не. Паглядзіце на яго старога, яму ўжо не шмат засталося. Я думаю, што мы не павінны ратаваць тут яго ад Пуціна ці іншых ягоных кашмараў. Проста трэба ствараць, набліжаць той момант, калі гэты рэжым будзе настолькі слабы, каб можна было яго змяніць і каб Расія не магла ўмяшацца. І вось тая новая дынаміка з Украінай, яна паказала, што можа з'явіцца такі момант, калі Расія будзе слабая, як цяпер Расія абараняецца ад Украіны, Лукашенко будзе слабы і будзе шанец для беларусаў. Ці ў гэтым моманце не будзе, таму што гэта такая, ну, скажем, традыцыйная карціна, як бы візія будучыні, што слабее Расія, пачынае больш займацца ўнутранымі сваімі праблемамі, не да Беларусі, у нас ёсць магчымасць выскачыць. Гэта зразумела, але апошнім часам усё больш Беларусь трапляе пад уплыў Кітаю. І ўжо нават сёння цяжка сказаць, хто там больш старэйшы брат для Лукашэнкі, Сі Цзіньпін альбо ўсё яшчэ Владзімір Пуцін. У выпадку вось гэтай форткі Кітай не будзе замінаць нам. У Кітая да нас выключна эканамічны інтарэс, і гэта дае нам шанец, што не будзе ўмешвацца прынамсі. Альбо як? У 20-м годзе, калі было ўсё невядома, як павернецца, Кітай заняў такую чакальную пазіцыю. Яны не уступіліся адразу за Лукашэнкі, як Пуцін той самы. Яны чакалі паўгода, пакуль усе скончацца пратэсты. Яны замарозілі многія сваіх інвестыцыйных праектаў, супрацу з Менскам. І зараз яна ўсё роўна не дацягвае як бы па маштабе да таго, што было. Безумоўна, тавараабарот большы, але за кошт імпарту з Кітаю. Ўсё роўна гандлёвы дэфіцыт тут у кітайска-беларускіх адносінах. Але я не думаю, што Кітай будзе супраць Кітаю. Выгадна, каб Беларусі была стабільная сітуацыя, каб не было вайны. З дэмакратамі таксама ўмеюць працаваць. Мяжы з Кітаем няма, Беларусь не нясе ніякай пагрозы для Кітаю. І я думаю, што пры змене ўлады, калі падзе рэжым Лукашэнкі, з Кітаем можна будзе нармальныя прагматычныя адносіны падтрымліваць. Галоўная пагроза для Беларусі — это Расія. Імперская Расія, рускі мір. І вось тое, што Расія цяпер робіць у Беларусі, фіксуе сваю прысутнасць, гэта самая вялікая небяспека. А з усімі астатнімі мы дамовімся. Ну і апошняе пытанне. Вось пасля ўсёй гэтай вашай цяперашняй прамовы такое адчуванне, што Пуцін ўсё ж такі цісне на Беларусь, каб тая прымала больш актыўны ўдзел у гэтай вайне з Украінай. Ці, можа, маеце нейкую інфармацыю, можаце падзяліцца нейкай закрытай інфармацыяй, было б вельмі файна. Ці Беларусь будзе больш актыўна ў гэтай страшнай вайне? Пуцін цісне на Беларусь усе 30 год Лукашэнкі, ну 20 год, колькі там Пуцін, 26, колькі Пуцін кіруе, і рукамі Лукашэнкі гэты ціск найбольш эфектыўны. Няма больше саюзнікаў Пуціна, чым сам Лукашенко, і ён будзе яго падтрымліваць. Это танна, даступна. Украіна колькі каштуе, а Лукашенко амаль нічога, як бы семачкі для Пуціна. І сапраўды Пуцін хацеў бы, каб Беларусь больш удзельнічала, каб Беларусь была тэрыторыяй, і цяперашні статус-кво дае найбольш бенефітаў Пуціну. Ён можа карыстацца, закупляць бензін, снарады, карыстацца тэрыторыяй, паветранай прасторай. Калі будзе поўнае ўступленне беларускай арміі ў вайну, ад гэтага можа страціць і Пуцін.
у тым ліку. Таму я думаю, той статус-кво, які ёсць цяпер, як Беларусь як тылавая зона і перавалачны хаб і ваенная база для Расіі, ён найбольш патрэбны цяпер Маскве. Ёсць адзінае але, Франак, я сабе дазволю, што, канешне, все лагічна і рацыянальна, і што і ў інтарэсах Крамля было б не цягнуць Беларусь у гэтую вайну, але, напэўна, у інтарэсах Крамля было б і не класці больш за мільён сваіх грамадзянаў, развальваць цалкам все свае абсалютна сістэмы, то бок рацыянальнасць там не заўсёды адыгрывае. Гэта самая вялікая праблема, што з дыктатарамі часам не рацыянальнасць перамагае, а эмоцыі, і таму давяраць іх словам абсалютна нельга, ні Лукашэнку, ні Пуціну. Не будзем давяраць. Дзякуй вам вялікі, Франак, за гэтую размову. Дзякуй. Ну што, сябры, з намі быў галоўны дарадца офісу Святланы Ціхановскай, Франак Вячорка. Ну а мы пераносімся бліжэй да Брусэлю. Ганна Разынка, беларуская музыка з Менску, якая пакінула вулічныя выступы на радзіме дзеля жыцця ў Бельгіі, пра тое, як эміграцыя дала ёй творчую свабоду і чаму нават сняданак становіцца для яе актам мастацтва. Рэпартаж Алеся Сіліча. Я свободная душа, мне всегда нравилось ни от кого не зависеть, скажем так. Обожаю свободу, когда никто не контролирует, и ты делаешь все, что хочешь. Вот, поэтому я даже вот в Минске, я работала как педагог-организатор, но там все так строго, все по правилам. То есть шаг влево расстрел, шаг вправо расстрел. То есть даже в культурной сфере особо нету свободы. И у меня была мечта путешествовать по Европе, меня прям туда тянуло зов души. Я говорил, что там свобода, ты можешь самовыражаться, и никто тебя не осудит. Вот, потому что в Минске, например, вот я пела, там какие-нибудь злые бабушки подходят, там говорят, петь научись, или крестом меня один раз вот так вот, типа, как это сказать, омолили, нет? В Бельгии, например, вот первый раз, когда я выступала в Антверпене, то ни разу мне ничего плохого не сказали, только хорошие какие-то вещи говорили. И один раз бабушка бельгийская шла с таким же лицом, у меня уже в теле реакция такая, типа, сейчас что-то будет, сейчас что-то скажет, сейчас полицию вызовет, и ты начинаешь себя накручивать. А она такая была угрюмая, подходит, кладет деньги, и потом такая... Это было неожиданно. Сейчас я учусь все-таки писать из состояния наполненности. Это сложнее, правда. Легче страдать и писать, потому что это привычный сценарий. А вот именно из состояния наполненности это уже куда тяжелее. У меня есть парочку песен, которые я написала вообще не про любовь, и, там, про океан, про природу. Вот, они мне, кстати, больше всего нравятся. А уже цяпер з намі чалавек свята, чалавек шпалеры. Андрей Сульжыц, каб расказаць пра самыя цікавыя тэмы, якія беларусы і беларускі абмяркоўваюць у соцсетках увесь мінулы тыдзень. Так, Давай, Начнем з чаго? Безумоўна, з таго, што нарэшце прыйшло суперлета, а лета, як мы ведаем, гэта час рэлаксу і балявання, суцэльнага, абсалютнага. Найлепей бавіцца дзе? На прыродкі дзе-небудзь? Под кондиционером. Под кондиционером дома. На рыбалцы, я думаю, Это можно. Можно на рыбалцы, да. Можно на агросядзібе. І калі вы думалі, што штосьці там прыгатаваць смачна, напрыклад, духмяны каларытны кавалачак сала, і яго можна прыгатаваць не толькі ў традыцыйнай печы, але яшчэ і ў аграсядзібе вясёлая хатка. І там гатовыя цалкам перавярнуць нашы ўяўленні пра грыль, пра шашлыкі. Як вам ідэя такая? Смажыць сальцо на вогнішчы, наўпрост пры гэтым едучы на ровары. Адказу не трэба. Давайте, глядзіце самі, як выглядае сапраўдны гастранамічны экстрым, толькі, паважаны гледачы, асцярожна, відэа выклікае моцны апетыт. Увага на экран. Вось так едзе у нас чалавечак. Вось бярэ такі кусман. Бачым спецэфекты па баках таксама адбываюцца. А хто трымаў страну ў гэты момант? А баюся, што сам ты мужчына адной рукой его смажыць, другой рукой едзе, а вось, дарэчы, ён, і вось як оно і выглядае. Ай-ёй. Ну, а вы сніданак з'елі? Не.
Але Валера поездил на ровары. Поездил на ровары, і сябры нам трэба тэрмінова дамовіцца пасмажыць сала. На хлебушек. Абавязкова. Збираемся. Добра. Едем Что там? далей. Калі вам наступны раз скажут, что один человек сам, самостойно, без дапамоги, не здольны змяніць свет, просто мы покажем ему наступнае відэа. На ім будзе сапраўдная камандная праца, касмічны ўзровень тэхнікі бяспекі. Вось колькі трэба майстроў, каб падладзіць там на сцяне нешта, шыльдачку прыбіць, да прыкладу. 4, 1. 5. 1, 7. 4, 5, 7. Адказ зараз будзе на ваших экранах, таму давайте глядзім. Гэтае відэа гатовы жывы мем пра суворыя будні каманднага менеджменту у Беларусі на ніжэйшым узроўні. Глядзім. Давайте. А вот так вот в Беларуси Только работает. 3. Вот, трое держат лестницу, один что-то там в коробке лазает. 4, Трое там держатся еще за один лестницу. есть. Безумоўна, ну як же так працаваць? Скажеш, што ў Беларусі не хапае працоўных? А камісія дзе? А кантралюючы орган? Ну, Я казала 4. Ну. Я нават не бачила гэтага відэа, я просто не ведала. Канешне, калі б ты сказаў пра камандны менеджмент раней, то я б таксама там бы дадаў бы людзей. А калі рукі не крукі, то я аднаго Ну, тут, дастаткова. як, в прынцыпе, і ў нас. Адзін чалавек шукае відэа, а двое яшчэ стаяць і з боку яго падтрымліваюць і дапамагаюць. Гэта мы. Это вы. Добра. Ідзем далей. Яшчэ адна з найбольш важных і балючых тэм для беларусаў сёння, учора, баюся, што і заўтра, гэта бясконцыя чэргі на мяжы. Стаянне на іх, шматгадзіннае, нават шматдзённае часам. Не самыя зручныя аўтобусы дададзім. Так. Доўгая дарога, а неабходнасць спаць, седзячы. Мне, напрыклад, нязручна, я даволі высокі, мне няма куды дзець ногі. Спіна баліць. Так. І баліць спіна, і ногі, просто няма куды іх дзець. Это сапраўднае карацей выпрабаванне для арганізму. Але хтосьці знайшоў з гэтага ідэальнае выйсце. Паглядзіце, як можна ператварыць паездку па маршруце, скажам, Беларусь-Польшча у суцэльны рэлакс. Калі ўжо і стаяць на мяжы, то толькі вось з такім камфортам глядзім, як выглядае пераезд узроўню люксус. Ну-ка. О, Боже. Ось Воу. паглядзіце, якія маршрутачкі цяпер ездзяць. Я па шчырасці так і не знайшоў той нумар у WhatsApp, але вот так вот камусьці... Вы бачылі, там толькі дзяўчынкі. Гэта VIP для дзяўчынак, Барбі. я так разумею. Хлопцы на такіх машинах не ездзяць. Дом на колах для Барбі. Але, Валер, мы таксама файна там выглядзеліся бы у тым ружовым. Я лічу, што гэта вось адзінае, чаго не хапае для ідэалу гэтага віда, это наяўнасці нас з Андрэем на Вось там, у машыне з дзяўчынкамі. Мне падаецца, гэтай машыне не хапае толькі Калі мяне. і закінуць цябе ў бус, то няхай закінуць вось у такі бус. О, так. О, мудры чалавек. Рушым далей. Значит, давай. Бачым апошнім часам шмат кавераў сучасных музыкаў на старыя нейкія легендарныя песні. Тое ж самае робіць штучны інтэлект. Старыя песні перапявае Так. нібыта новымі там всякімі рэперамі. А ёсць каверы менш сучасных выканаўцаў на больш-менш новыя песні. Вось і на прасторах беларускага інтэрнэту вельмі глыбока, што цяжка знайсці, але я знайшоў, бачым суперкавер на трек спявачкі Бейонсе. Валер, не ведаю, ці наколькі гэта табе блізка. О, так, на трек спявачкі Бейонсе, але з беларускім каларытам. Вы не поверыце, але глядзіце і верце сваім вачам. Поехали, Толя. Are you single ladies? Are you single ladies? Ой, теща моя, а тебе все мало. Подарила 100 рублев. И назад забрала. І фірмовы танец. Так, А хто там Б'ёнсе? Я просто не У вельмі... саламяным капелюшы гэта была. Б'ёнсе ўжо не тая. Ну, слухаю панк-рок, таму... Дзякую. Я цяпер ведаю, Супер, якую дзякуй. песню я буду спяваць сёння цэлы дзень. Дзякуй, Андрэю. А я нагадаю пытанне, якое цікавіць нас гэтаю раніцаю. Калі беларусам усё ж таки варта святкаваць Дзень незалежнасці? Ну, мы уже казалі вам, якія ёсць варыянты, а можа напішыце свой, які вам падабаецца больш. Абавязкова прагаласуйце. А вот тут стоит человек-шпалера, который все навушами. фиксуя, выйдя, все самое цікавое раскажа, распавядзе. Так само, калі ласка, падабаечкі, не забывайте. Ну и глядзім мы раніцу з Белсатам далей, тым больш, што наўпрост цяпер аграномка Вольга Верамеенко раскажа нам, што яшчэ не позна зрабіць, каб ваши агуркі былі хрумскія і не горкія. Абавязкова, не горкі, бо горкі не смачныя, а гуркі. Вось яны ж проста наступаюць на пяты палітыкам. І гэта, падаецца, добра. Дарога гуркам! Дарогу дарогі! Дарога гуркам! Давайте.
Сябры, я думаю, што шмат каму з вас трапляліся горкія гуркі. І ўжо шмат хто сталыя такія ўжо заўзятыя, агароднікі, яны ведаюць, што гуркі бываюць горкія. А вось тыя, хто пачаткоўцы, яны могуць не ведаць, чаму яны горкія. Няўжо гурочкі нас не любяць? Я вам скажу, рэчыва, якое прыдае горыч гурку, называецца кукурбітацын. І ён назапашваецца вось у якіх частках гурка. Вось у гэтай попцы, як мы называем, якая крепіцца да асноўной раслінкі, а тут ён бывае вельмі рэдка. І таксама ў скуркі. Ад чаго ў гурочку назапашліваецца кукурбітацын? Таму што гэта яго нармалёвая рэакцыя на стрэс. Ну, напрыклад, недахоп вады, недахоп вільгасці. Гурок на 85% складаецца з вады. Таму гэта расліна вадахлёб. Пры гэтым ён мае карані, якія ў глебе на глыбіні 20 сантиметров. То бок ён не можа, калі яму не хапае вільгасці, ісці ў глыбіну. Ён толькі з паверхні на 20 сантиметров можа забіраць вільгасць. Таму гурок абавязкова трэба паліваць. Але паліваем гурок абавязкова толькі цёплай вадой. 22-23 градуса, то бок вода павінна настаяцца цёплая. Ні ў якім разе ваду не бярем шлангам там, или калі гэта у вас у хаце на балконе, з крана холодную, ні ў якім разе. Паліваем, калі гэта спёка, кожен дзень. І паліваем спадарства або ўвечару к заходу сонца, або вельмі рана зранку. Ні ў якім разе гэта не робіцца днём. Наши селекцыянеры генетики вельмі клапоцяцца пра нас. І таму вывелі шмат гатункаў, якія не маюць гэтага горкага рэчыва ў сваім складзе. Таму, шаноўныя сябры, на наступны год, калі вы будзеце выбіраць семянкі для свайго гароду, то глядзіце, калі ласка, каб на пакетику было пазначана F1, гібрид першага пакалення, і надпіс без горачы. Гэтыя гуркі будуць стрэсаўстойлівыя, але ўсё роўна гэта не 100% гарантія таго, што яны не будуць горкамі. Пры належным уходзе, канешне, яны дадуць вам салодкі ўражай. Але калі вы не будзеце іх паліваць цёпленькай вадзічкай, не будзеце прыціняць ад гарачага сонца і захоўваць ад халоднасць начэй, ну, яны могуць вам зладзіць сюрпрыз. А вы ведаеце, сябры, што на адной і той жа расліне гурка адзін гурок можа быць салодкі, а другі горкі. Чаму? А таму, што для гэтага, пакуль ён рос, былі умовы спрыяльныя, вы добра палівалі, у вас мульча лежала пад гурочкам, і надвор'е было добрае, без перападу тэмператур, там можа якіх 5-6 градусаў, што для гурочка вельмі добра. А ў другім анамальная гарачыня, 32 градуса, уначы 18, і ўсё, ваш гурочак горкі. Што рабіць? Бярем шклянку звычайную попелу, на 10 літраў вады, разводзім і паліваем нашыя гурочкі. І яны будуць салодзенькія і смачныя. Шаноўныя сябры, наперадзе ў вас доўгія выходныя, і я спадзяюся, што вы знойдзеце час паклапаціцца пра свае гурочкі, і яны аддзячаць вам салодкім і вялікім ураджаем. А я сыходжу до наступнай суботы. Заставайцеся з раніцай на Белсаце. Ваша Воля Вераменко. Глядзіш на нашу волю цудоўную і разумееш, што вось на ўласных агародах беларусак усё добра, даюць рады. Ну вось на калгасных палетках, ну, часам здараецца штосьці не так. Штосьці не так. Ды што ж там такое, спытаеце вы, і будзеце мець рацыю, бо столькі вось высілкаў, столькі грошай убухала дзяржава ў быццам бы падтрыманне аграрнага сектару, а праблемы застаюцца сістэмнымі. Ну што ж не так у беларускай гаспадарцы, ці можна нешта выправіць, як гэта зрабіць? Давайте пагаворым сёння з унікальным госцем. Глядзіце, былы старшыня калгасу, экс-чыноўнік райвыканкаму і фермер і раней у Беларусі і цяпер у Польшчы Мікалай Лысянкоў. Мікалай, вітаем. Добрай раніцы. Добра. Ну што, давайте адразу, можа, пра Беларусь, она жыве кампаніямі, рознымі кампаніямі. Калі гаспадарку браць, то гэта уборачная. Пасяўная, уборачная. Пасяўная як бы скончылася, наперадзе ўжо вось уборачная. Што, якія прагнозы, можа, адразу? У нас тут мундыяль, там звычайна свае прагнозы. А тут, як думаеце, будзе там што-то рэкорднае, сенсацыі?
уборочную, как у нас называют, битва за урожай. Битва за урожай. Постоянно мы за него бьемся. Никак он Цікаво, сам з к нам не ким? может прийти. С природой боремся почему-то. Самая большая проблема в Беларуси, как уже и говорил я, колхозы. У нас нет хозяина на земле. Колхозы как были там 50-70 лет назад, 40 лет назад, так и остались теми же колхозами, мы их только меняем вывески. ООО, СПК называем, там, еще как-то. Но все равно остается та же самая проблема, нет хозяина на земле. И поэтому приходится биться. Нет инициативы на земле, нет инициативы снизу. Решения принимаются в министерстве, под кондиционером. Поэтому и топчемся на месте. Вот вы говорите, много вкладывается в сельское хозяйство. На самом деле, да, относительно других секторов экономики в Беларуси много вкладывается в сельское хозяйство. Не каждый сектор экономики столько получается, как сельское хозяйство, но в то же время относительно наших соседей, если взять на гектар пашни или там сельхозугодий, то довольно-таки мы бледненько выглядим, и у нас просто экономика слабенькая. Польская экономика, вот, допустим, триллион перешагнула. А мы еще до 100 тысяч, до 100 миллионов не можем миллиардов дойти. У польскай эканоміцы якраз вельмі шмат маленькіх гаспадарак, это і такая адметнасць, вельмі шмат фермераў. У Беларусі, наадварот, вось гэта аграхолдынгі, там, СПК, там, вось гэта вось усё, калгасы. Чаму, калі гэта эканамічна невыгодна, калі ў краіны і так грошай няма, чаму гэтыя калгасы ўсцяж цягнуць з тых савецкіх часоў, чаму не даць як бы, зямлю фермерам, прычым ім не трэба гэтыя пастаянна аддаваць крэдыты і іх спісваць, это людзі яшчэ і потым вяртаюць пад шалёныя адсоткі гэтыя грошы. Ну чаму, выгадней было б. Как я это все вижу, у нас Лукашенко был председатель совхоза. И вот это лучшие годы его жизни прошли в колхозе. И вот для него, не знаю, наверное, такая вот мечта жизни, вот сделать большой колхоз из Беларуси. Он боится распустить колхозы, боится инициативу отдать в частные руки, чтобы люди сами решали, что делать. Надо всеми управлять, всеми командовать. Ну, это комплексы у его некие? К сожалению, мне тяжело на эту тему говорить. Комплексы или... Ну, я точно знаю, что у нас в Беларуси это... Просто вот колхоз, как вот советских времен, да, там что-то модернизируем, как я говорил, вывески меняем, но в то же время все равно он остается тем же самым колхозом. А что делать на будущее с этими колхозами, тоже вопрос. В Польше, вот сейчас Польша, при советские времена в Польше было 2 миллиона фермеров, больше 2 миллионов фермеров, когда Советский Союз рухнул, и Польша стала независимой. И вот эти фермеры начали развиваться, и мы видим, куда они сейчас пришли, и что это действительно пол Европы кормит сегодня Польша. А в Беларуси созданы большие действительно агрохолдинги. И я бы, наверное, посмотрел бы в сторону Западной Германии, Восточной Германии. Когда Германия объединялись, там тоже были с востоку колхозы, а с запада фермеры. И когда объединялись, восточные колхозы были далеко не конкурентоспособны по сравнению с западными фермерами. Но когда провели реформы, когда их объединили, вот это крупнотоварное производство восточное уже начало давить мелких западных фермеров. И уже западные фермеры обращались за помощью, вот, защитите нас уже от восточных, вот, буквально за десятилетия реформ. Также и в Беларуси надо проводить реформы, как их проводить, надо обсуждать за круглым столом, да, но в то же время дробить это все на 2 миллиона фермеров тоже, наверное, смысла не будет большого. Эффективнее все-таки крупнотоварное производство, которое у нас создано. Другое дело, что у нас эти крупнотоварные производства без хозяина. Просто управляется из министерств, где люди сидят под кондиционерами, которые в поле даже не выходят. Так, галоўны гаспадар ёсць, але займаецца зусім лепш бы ў калгасе далей бы, саўгасе працаваў. Скажыце, а? Шкоды ў краіне менш было б, але вось прыватызацыя дапамагла б, вось каб прыйшоў нейкі буйны бізнес, і вось быў бы канкрэтны гаспадар, які не залежыць ад міністэрстваў. Да. На земле должен быть хозяин. Когда будет хозяин на земле, тогда и будет конкуренция. У нас сегодня колхозы – это производственные участки. Это не бизнес строится. Я считаю, чтобы сельское хозяйство развивалось, на земле должен быть бизнес. Люди должны зарабатывать, люди должны быть заинтересованы в том, что они вырастили, продадут, еще и субсидию получат для того, чтобы выгодно было работать на земле, а не на завод идти.
Ну, пока у нас таких условий не создано, да, должен появиться хозяин. То же самое крупнотоварное производство тоже надо оставить. И вот такой вот дилемма. Всем раздать не раздашь, потому что потеряем крупнотоварное производство. И в то же время без хозяина это крупнотоварное производство ну, далеко не такое конкурентоспособное, как в западных странах. Там тоже есть большие крупные холдинги, которые ну, наши даже передовые хозяйства им подметки не годятся. Ну, з пошукам гаспадара, я думаю, што мы неяк усё ж такі ў нейкі момант вырашым, але вось як вырашыць з гэтым безумоўна нечаканым надвор'ем, якое адбылося сёлета. Слухаць, вось гэта спёка, гэта мала вільгаці. Што нам чакаць увогуле ў Беларусі? Якія будуць зборы ўраджаю ў гэтым годзе? Ці вы можаце даць нейкі прагноз? На самом деле не так уж все страшно. Влаги весной хватало, когда началась посевная. Урожай довольно-таки хороший, средний урожай, так как каждый год. И то, что чиновники заявляют, там 11, по-моему, 11,5 миллионов тонн планируют намолотить, так и будет. У нас 6-7 миллионов будет в закромах. 11 миллионов это что? Это рапс туда плюсуют. Кстати, уборочная рапса уже стартовала. Начали уже убирать рапс. Уже там ячмени. Сейчас уборочная не в самом разгаре, но вот в самом начале идет, да. И вот из этих 11 миллионов, что обещают чиновники, мы действительно соберем 6-7 миллионов в закрома. Кстати, вот эта цифра очень интересна. У нас бункерный вес считается. А бункерный вес – это и сорняки, и влажность лишняя, и солома, и песок. То, что в бункер попало. Потому что для того, чтобы показать эту картинку. Вот Лукашенко, когда учился в Горьковской академии, в книжках 70-го года было написано, производственная безопасность страны будет достигнута тогда, когда на человека, на одного жителя страны будет 1000 тонн зерна. Тонна зерна. Не 1000 тонн, а тонна зерна на человека будет намолочена. Ну вот у нас 10 миллионов. Было когда-то. Соответственно, 10 миллионов тонн зерна надо и намолотить. А 10 миллионов тонн зерна, вот мы уже, не знаю, 30 лет про это говорим, вот к этой цифре идем. Чиновники начали уже лет 20 назад выкручиваться, уже давай рапс туда добавлять. И, кстати, они убеждали Лукашенко, почему рапс туда добавили. Рапс – это родственник капусты. Это, ну, далеко не зерно, это... Потому что рапс обмолачивается та же самая техника комбайн, сушатся те же самые КЗСы, зерносушильные комплексы. То есть проходит ту же самую процедуру, что и зерно. И, мол, типа вот мы купили оборудование, комбайны, произвели, комплексов настроили, вот мы рапс там сушим. Вот давайте его тоже сюда считать. Потом тоже не хватает все равно до 10 миллионов. Давайте кукурузу считать. Но кукуруза тут, я, может, в какой-то мере и соглашусь, из тех 10 миллионов, которые вот нам, может, даже и мало 10 миллионов, в Беларуси 20 миллионов можно собирать зерна. Но в других условиях, если вот взять урожайность соседей наших, это 20 миллионов мы могли бы получать. В то же время нам, для того, чтобы хлеб был на столе, достаточно 2 миллиона тонн зерна. Это хлеб, хлебобулочные изделия, мука, то, что мы вот производим для себя. Остальное мы конвертируем в мясо. На мясокомбинатах, не мясокомбинатах, на мясокомплексах. На кормы. На корм идет. Это фураж. А кукуруза это тоже фураж, это хороший корм. То есть сюда можно его прибавить. Я калісьці памятаю, у Мінску журналістам працаваў, дык там чыноўнікі прызнаваліся, што нават з чарнобыльскай зоны там збожжа вырошчваюцца, ну ідзе якраз на фураж, акрамя таго на выраб гарэлкі, якую прадаюць у Расію. Але між тым, калі вяртаемся да сёлетняй уборачнай кампаніі, ці вось гэтыя фактары ўплыву, як вось дэфіцыт паліва ў Расіі, і хто ведае, можа быць, у нас неўзабаве будзе, а таксама санкцыі, якія накладзеныя і на Россию, и на Беларусь. Это истотные факторы для уборочной кампании, альбо не? Я думаю, что это не должно повлиять никак. Все-таки для того, чтобы обеспечить уборочную топливом, это 10 дней работы наших двух НПЗ, Нафтана и Мозыря. У нас, по-моему, 24 миллиона баррелей можем переработать, тонн. Вот там 18 миллионов перерабатываем, да, а для уборочной там надо,
пару миллионов, то есть там 10 дней работы. Тем более у нас запасы в стране, если все, у меня нет данных, как сегодня не заполнены, но если все запасы заполнены, это не только сельскому хозяйству, а вообще всей стране должно хватить там на 1,5-2 месяца. Другое дело, какие приоритеты будут у правительства на этот счет. 2 года назад тоже у белорусов, вот скажи белорусам, что в магазинах картофеля не будет, с вас бы смеялись. Да, ну, чиновникам надо было продать картофель, заработать выручку. Москвичам треба что-то кушать. А як же? То же самое и с топливом. Если там кто-то подумает, что посчитает, что целесообразнее для него заправить, условно, танк, а не комбайн, ну, соответственно, заправить танк, а не комбайн. Слухайте, ну добра, з палівам окей, а з санкцыямі што? Санкцыі якім-небудзь чынам, ну, хутчэй за ўсё дрэнным уплываюць на сельскую гаспадарку Беларусі? Поставки некой техники, например, это ж есть же обмежевание. Очень влияют санкции на сельское хозяйство. Это в первую очередь технологии. Технологии — это средства защиты растений. Самая большая проблема в сельском хозяйстве — это вредители и сорняки. То, что говорят, погода, климат, он везде одинаково меняется, да, но вот в передовых странах, кто действительно занимается технологически сельским хозяйством, с этим научились не то что бороться, а подстраиваться под климатические условия. Мы, к сожалению, боремся с климатом, да, а люди подстраиваются под него, просто придумывают новые технологии ведения. Беларусь сегодня очень ограничена, как и в животноводстве по технологиям, так и в растениеводстве. Санкции ввели на те же сорта. Белорусский картофель, вроде бы, да, есть хороший самохвалочек у нас база, которая производит картофель. Однако фермеры все выращивали раньше немецкий картофель. Зерно, те же цыплята, бройлеры, вообще поросята, коровы, это все импортное. Вот у нас в Беларуси возрождают сейчас белорусскую красную породу коров. А что такое белорусская красная порода коров сегодня? Это закупили 300 телок датских и покрывают датскими быками, и восстанавливаем белорусскую красную породу. То есть это все импортное. Все технологии у нас это импортные. Большие комплексы крупные, вот, наверное, по воспроизводству тоже не могут уже не иметь тех технологий, которые имели раньше, не иметь того оборудования, которое было, да, и производство молока падает на этих. Миколай, апошняе караценькае пытанне. У што верыце? У якую будучыню беларускай сельскай гаспадаркі? Гэта прыватная, гэта дзяржаўная, гэта нейкая камбінавана, можа нейкі чацвёрты варыянт. Як вы, як чалавек, які ва ўсіх іпастасях меў дачыненне да сельскай гаспадаркі, у што верыце? Вот я убежден, что сельское хозяйство, как и большинство отраслей экономики, должны быть частными. У них должен быть хозяин. На земле, в первую очередь на земле должен быть хозяин. То, что вот сейчас у нас даже не комбинированно, у нас просто государственное, там больше 90% это государственного собственности, а то, что не государственное, все равно государственный очень жесткий контроль идет. Просто давайте посмотрим на передовые страны, которые, ну, действительно лидеры в сельском хозяйстве. Нету ни одной страны, где государственное это. Дзяржаве ёсць і без сельскай гаспадаркі чым займацца, а людзям сапраўды трэба даць магчымасць быць гаспадарамі на сваёй уласнай зямлі. Мікалай, дзякуй вялікі за сённяшнюю размову. Дзякуй вам вялікі. З намі ў студыі быў эксперт у сельскай гаспадарцы, экс-чыноўнік райвыканкаму, фермер Мікалай Лысянкоў. Ну а з палеткаў у Беларусі давайте адправімся ў невялічкае падарожжа па ўсім свеце і паглядзім дайджэст пазітыўных навінаў. У Нью-Йорку прайшла бадай самая незвычайная сустрэча выпускніц. У культавым рэтра-кафе на Таймс-сквер сабраліся былыя каралевы прыгажосці мясцовай падземкі. Арганізавала ўсё Элен Харт, якой прама ў гэтыя дні споўнілася 85 гадоў. А ў далёкім 1959-м, калі ёй было ўсяго 17, яе прызналі міс метро. То гэта наогул за тытул. Адразу па сканчэнні вайны ў падземцы Нью-Йорка праходзіў штомесячны конкурс. Партрэты звычайных працоўных дзяўчат ці студэнтак вешалі прама ў вагонах цягнікоў. Метрапалітэн тады апярэдзіў свой час. Яны выбіралі дзяўчат не за мадэльную знешнасць, а за розум і амбіцыі. І каранавалі цемнаскурых і азіяцкіх удзельніц на 10годзе раней, чым усялякія міс Амерыка.
Калі гэтыя легендарныя жанчыны заваёўвалі сэрцы пасажыраў пад зямлёй, то іншыя жыхары Нью-Йорку вырашылі падняцца бліжэй да зорак. Пара адчайных альпіністаў залезлі на шпіль знакамітага Empire State Building. На секундачку, гэта вышыня ў 443 метры, дзе вецер літаральна збівае з ног. Спачатку разгарнулі велізарны банер з заклікам да міру ва ўсім свеце, а потым мужчына апусціўся на калена і зрабіў прапанову рукі з сэрца сваёй каляжанцы. Партнёрка адказала так. Яны абняліся, а відэа з дрона ўжо стала галоўным романтычным трендам лета. Паліцыя, праўда, романтыку не ацаніла і цяпер чухае патыліцу, думаючы, як экстрэмалы наогул туды праніклі. Калі нью-йоркскім захаханым для поўнага шчасця спатрэбілася вышыня, то ў Італіі людзі ловяць кайф ад прыгажосці проста на дарогах. На вуліцы італьянскай сталіцы адначасова выехалі тысячы легендарных скутараў Веспа. Справа ў тым, што гэты культавы брэнд святкуе свой 80-й юбілей. Першую Веспу кампанія Piaggio выпусціла яшчэ ў далёкім 1946 годзе. Гэты злёгку бурклівы транспарт калісьці пасадзіў на колы пасляваенную Італію і стаў сапраўдным сімвалам краіны. У гонар свята ў Рыме прайшоў самы маштабны злёт у гісторыі брэнда. Фанаты зляцеліся з усяго свету, ад Філіпінаў да ЗША. Італьянцы кажуць, Веспа – гэта не проста мапед, гэта верны сябар, які ніколі не падвядзе. За 80 гадоў у свеце прадалі амаль 20 мільёнаў гэтых стыльных машынак. Сапраўдная жывая гісторыя. Быў у Італіі, а ўжо цяпер зноку з намі у студыі. Андрэй прынёс порцыю вашых адказаў на пытанне дня, што пішуць. Што пішуць гледачы, але перад гэтым мушу распавесці, все-таки мы давалі апытанку. Давай. Для нашых гледачоў адказаць на пытанне, ад якой все-таки даты яны лічаць найлепей весці адлік незалежнасці Беларусі. Ну гэта яшчэ не фінал, гэта не прамежкавы. Прамежкавыя варыянты. Экзит-пул. Экзит-пул. І вось што паведамляе нам ЦИК. Большасць беларусаў, якія пішуць нас у каментарах, адказалі на пытанне, адкуль весці гэты адлік ад 25 сакавіка 2018 года. 59% нашых гледачоў лічаць менавіта так. 22% лічаць, што 27 ліпеня 90-го году падчас падпісання вось гэтага ачко. 25 жніўня 91-го 16%. І 3 ліпеня нашага 44-го чамусьці ў дзень вызвалення Менску. 3%? 4. 4. Это уже больше, чем в 20-м на 1. Ну, слухай, за 6 гадоў росту 1%. Так, давайте пераклічку ў каментарах. Хто пазначыў 3 ліпеня, калі ласка, напішыце сваё імя, прозвішча. Дарэчы, гэтыя людзі у нас в каментарах ёсць. Я ведаю дакладна аднаго, прынамсі. Я распазнаў яго як следапыт па мове, так скажем. Он пишет, опять беглые. Пятая колонна. Враги наши вылезли. Из-под чего много? Из-под лавки. Сатанисты, простите, чему? Значит, цветет и развивается Беларусь, а вам поперек горла. Лукашенко отличный президент. Вот этот человек голосовал за третье... Обожаю гэтыя каментары. Дякую, што пішце каментары, яны дапамагаюць нам прасоўваць гэтае відэа. І заўсёды рады вітаць вас на Белсаце. Нам вельмі важна дагруквацца, у тым ліку, да гэткіх беларусаў, як і вы, калі вы беларус альбо беларуска. Ну і да каментароў, уласна. Невялічкая преамбула ў 2,5 хвіліны і... Як ААН. Преамбула ААН. Преамбула ААН. Пишуць нам, што, зразумела, лепшая дата для Дня незалежнасці 25 сакавіка. І пытанне, філасофскае даволі, але паўстае пытанне, як мусіць звацца дата 9 жніўня. Вот это, дарэчы, таксама можна нейкім памятным днём. А вы напішыце ў каментарах. А вы вось ваши прапануйце. якія варыянты? Мае варыянты... Не ведаю, я возьму трошки часу на подумать. У наступны раз сустрэнемся, я сваю прапанову дам. А вы напишите сваю прапанову. Дзень народнай волі. Так. І газета «Народная воля» павінна кожны раз выходзіць з святочным нумарам на глянцавай паперы. Хаця б раз на год, правда. А яшчэ якія-нибудь каментары? Можа, пра сустрэчу Светланы Ціханаўскай ва Ўкраіне, там, пра фермерства, мы класна ўсё. Тут про гурки люди писали. Ну-ка. А вы писали гурки, хорошо, гурки, класс. Так и написали? Так и писали. Класс. 3 ліпеня святкуецца Дзень незалежнасці уладаў ад здаровага сэнсу і народу. А дата 25 сакавіка падыдзе для святкавання Дзня незалежнасці краіны. А вы святкавалі калі-небудзь 3 ліпеня? Рассказываю.
Калісь я паехаў ад цэнтра занятасці ў горадні на калгаснае поле з матычкамі там біць эту зямлю каменную. Ехаў, там таксама група жанчын была, такія, як я, беспрацоўныя. Жанчын такія, як я. Так? І там хтосьці вось з тых, хто вёз нас, вот эту групу рабоў, он сказаў, ну, бабанькі, з днём независимости. І адна, вось, калі опускаць маты, она сказала, ну, і ад чего мы не зависим? От этих вот тяпок? Слухайте, я заўсёды святкую 3 ліпеня, але не з гэтай нагоды, як вы ўсе падумалі. У гэты дзень мае дзядулі з бабуляй узялі шлюб, таму ў гэты дзень заўсёды ўся мая сям'я збіраецца за сталом, і учора таксама святкавалі гэта сямейнае свята. Былі б людзі, а святы знойдуцца. Конечно. Правда. Ну і тады добрый комментарий под самый конец, каб Это важно. закольцаваць, Зафіналіць тэму. Я б пакінуў 25 сакавіка днём волі. Свята панад любым апісаннем свята беларускага духу. А вось асобна прызначыць Дзень незалежнасці. Адну дату перанесці на іншую, не 3 числа. А я, дарэчы, цалкам падтрымліваю. Дзень волі ёсць дзень волі. Так. Гэта заяўленне Беларусі на ўвесь свет, а незалежнасці гэта аднаўленне незалежнасці. Тут якраз выбіраць трэба альбо паміж 27 ліпеня, альбо 25 жніўня. Мне здаецца, вось... Я, прынамсі, ведаеце, я за... Альбо, можа, гэтая дата яшчэ... А можа, яшчэ гэта дата нас чакае наперадзе. Таму што да незалежнасці нам яшчэ трошкі трэба... Я б лепей перанёс на святкаванне 91 год, падпісання фактычнае, так? І таму што тады атрымліваецца, што я нейкі час жыў у іншай краіне, у СССР, цягам 20 дзён. А як вам свята, дзяржаўнае свята, развал Савецкага Саюза? Бяром. Слухайте, реально, тут у нас такое абмеркаванне, мы яшчэ тут па-за эфірам трошкі абмеркуем усё далей. Беглыя, да, пра гуркі паразмаўляем. А вы не спыняйцеся, пішыце каментары, цісніце падабайку, сачыце за трансляцыяй, подписывайтеся на сацыяльныя сеткі «Раніцы з Белсатам». А цяпер, трошкі час адпачнуць таксама. Давайте паслухаем файную музыку. Мы трошкі яшчэ абмяркуем, калі ж усё ж такі мусіць быць Дзень незалежнасці. Увага, слухаем і танчым. Waters of holy rain.
Сябры, ну што ж, раніца з Белсатам па-ранейшаму ў эфіры, 10 гадзіна ў Беларусі, а ў студыі непараўнальная Наста Суханович. Ну і, канешне, такі ж самы непараўнальны Валер Руселік. Нагадаем пытанне гэтага дня. Калі беларусам усё ж такі варта святкаваць Дзень незалежнасці? Ну, мы ўжо вось тут трошкі абмеркавалі, у кожнага свой варыянт. Я ўсё ж такі пакідаю права за сабой лічыць Днём незалежнасці 25 сакавіка. А ты? Ну, я Не, я все-таки за той, каб 25 сакавіка быў дзень волі, а выбраць можна будзе. Дарэчы, пра гэта можам і паразмаўляць з нашым гостем спадарства. У нас ужо ў студыі наш цудоўны сябар і гость, медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі. Паўлюк, вітаем. Ну што, які варыянт выбіраем? Ну, по мне, так было свята тады, калі бы абвешчаны суверэнітэт, то 27-го. 27 ліпеня. Так. У гэтым логіка ёсць. Я, дарэчы, цалкам падтрымліваю. Ну, добра, а што, ну, вось на вашу думку, азначае сённяшняе гэта умоўнае святае 3 ліпеня для Беларусі? Гэта ўсё ж такі дзень такі святочны, ці гэта нейкая, ну, не хочацца гэта так называць, але ўсё ж такі гэта легімітызацыя Лукашэнкі, вось яго свята, ягонага імя? Ну, глядзіце, ёсць такі французскі сацыолог Эмиль Дюркгейм. Па яму все рытуалы — гэта той сацыяльны клей, які будуе супольнасці і так далей. І гэтыя рытуалы, святы і абряды і так далей, які робяцца супольна, яны даюць магчымасць выплеснуць супольную энергію нейкую, і мы можам нешта адчуць, што мы адзінства нейкае. І вот для рэжыма Лукашэнкі было важна пераламаць у свой час сімволіку, пераламаць у тым ліку дзяржаўнае свята, перанесці на іншую дату, каб разарваць повязь мінулай традыцыі і закласці сваю. І таму для іх 3 ліпеня это вельмі важна. Але сёлета 3 ліпеня аказалася даволі незвычайным. Александр Лукашенко звычайна там прысутнічае, а тут адсутнічаў. Замест яго я нават спачатку... Можа, якраз дадалося незалежнасць. Ну, можа быць. Але я нават спачатку разважаў пра тое, можа быць, сказаць, што у нас ёсць пэўны культ бацькі, а тут атрымаўліся сурагатныя бацькі, прэм'ер-міністр і дзяржсакратар Савета бяспекі, але насамрэч это не сурагатныя бацькі. Бацька у той сістэме іерархіі гэтага рэжыму адзін, ён незаменны. Гэта пэўныя такія рэгенты, прычым калектыўныя. Ім не далі нават магчымасці быць рэгентамі на увесь перыяд. Адзін выказаў, быў выступ на кургане славы, іншы выступіў перад Вялікім сходам, але само па сабе гэта даволі важна, бо калі у аўтарытарным рэжыме галоўны сімвал гэтага рэжыма адсутнічае на сімвалічным мерапрыемстве, ну, гэта трошкі разбурае. Але разам з тым гэта не зусім сапраўднае свята для народа, бо ёсць святы, якія ідуць знізу, і мы, не задумваючыся, все ведаем, што адбываецца, неважна, вернікі мы ці не вернікі, мы разумеем, што такое Вялікдзень, мы ведаем, што такое Новы год, ведаем, што такое каляды. І што такое дзень волі, таксама. І што такое дзень волі. Але вот тут атрымліваецца, ёсць буцлаўскі фэст, на які людзі прыйшлі відавочна па сваёй ініцыятыве, у іх ёсць свае перакананні ў галаве, свая вера, і ёсць мерапрыемствы, на якія дзяржаўныя чыноўнікі збіраюць адміністрацыйна залежных людзей, і вось там, што у людзях у галавах, это зусім іншае. У адным будзе, ну, такое вот калектыўнае бурленне, яны будуць адчуваць нейкую тоеснасць, у іншым месцы, канешне, будзе ўплыў таго, што яны былі разам, але я памятаю, як я яшчэ застаў Савецкі Саюз, не 20 дзён, не 30 дзён, як казаў ваш калега, а трошкі болей. Тады было, вось тут был свята, так бы мовіць, мы прастаялі з лозунгамі, а вот тут мы ідзем ужо адзначаць не свята, мы проста ідзем адзначаць. То бок это была іншая штука. Дэсакралізацыя свята адбывалася, нават не адбывалася, бо не было сакралізацыі гэтага свята. І таму гэтыя рэчы вельмі адрозніваюцца. Ну і разам з тым у сённяшняй Беларусі атрымліваецца так, што мала хто задумваецца наконт таго, чаму святкуецца 3 ліпеня, а не ў іншую дату, бо
зараз мала размоваў пра тое, калі была абвешчана незалежнасць і так далей. Разам з тым, калі не памыляюся, якраз Турчин прыгадаў пра дату абвяшчэння незалежнасці ў сваёй прамове. Не ведаю, гэта было свядома, несвядома, але слова вылецела. Ведаеш, Паўлюк, наконт сакралізацыі, пра што гаварыць, калі 22 чэрвеня, які ў Беларусі, дата, якая ў Беларусі афіцыйна з'яўляецца днём пачатку Великай Отчинной войны, памяці пра геноцид. І в прыватнасці гарадзенскія чыноўнікі хваліліся, што напрыканцы свята усе там пайшлі на канях ездзіць і адзначаць. Як у людзей язык паварочваецца. Між тым, наконт гэтай даты, няўжо ува ўладаў не знайшлося нейкай іншай даты? Бо нават яна сама, там Менск нават да канца не быў вызвалены ў той дзень. Па-другое, нямецкая акупацыя змянілася не беларускай уладай, а савецкай уладай, наколькі это было незалежна. Акрамя гэта, палова краіны яшчэ была пад нямецкай акупацыяй. Ніяк язык не паварочваецца взяць гэту дату для ўсіх. Нават болей выглядае, нібыта уладам, мы ў Менску, а плеваць на рэгіёны, на палову Беларусі. Вы там пад акупацыяй, нам не важна, мы тут балюем. Няўжо не знайшлося нейкай іншай? Гэта дата была выбрана свядома. Гэта быў, з аднаго боку, дзень горада для менчукоў, а з другога боку, гэта была савецкая дата, якую можна было супрацьпаставіць Дню незалежнасці. Бо першапачаткова быў акцэнт не на то, што это дзень незалежнасці, а дзень рэспублікі, які быў супрацьпастаўлены Дню незалежнасці. Это потым ужо у традыцыі дзень рэспублікі спачатку было в дужачках, а потым фактычна знікла з назвы. Бо для развіцця дзяржавы, нават аўтарытарнай дзяржавы, такой як сёння ў Беларусі, вельмі важна свае традыцыі і свае такія рэчы, якія аб'ядноўваюць. І таму дзень незалежнасці аказаўся неабходным. Але першапачаткова это было зроблена, каб адмежавацца ад мінулай традыцыі, дэмаралізаваць сваіх палітычных апанентаў, якія трымаліся за чырвона-белы сцяг, за герб пагоня, за дэсаветызацыю. За незалежнасць. За незалежнасць. І для рэжыма гэта аказалася такім эфектыўным крокам, і ў значнай ступені яны змаглі перапісаць гісторыю. Гісторыю ў галавах людзей. Яны паспрабавалі змяніць гэтую традыцыю, але, падаецца, традыцыя і сёлета была зменена. Слухайце, не было параду. Куды знік? А куды? Выбачайце, бацька куды знік? Не магу я нават так яго назваць. Паліва скончылася, што там? Я бы развёў гэтыя рэчы. Парад не кожнае 3 ліпеня быў. На юбілейныя даты. Так, яны прыдумалі это рабіць на юбілейныя даты. І, можа быць, нават добра, бо калісьці мы все смяяліся з парада унітазы. Так. А наконт паліва, хутчэй за ўсё, паліва знікла ў Александра Лукашенка, а не ў яго самалёта, бо з М'янмы ён прыляцець паспеў, можа быць, чалавек стаміўся. Я думаю, што тут ёсць іншы момант. Ці ён усведамляе, ці не, але прысутнасць у такой палітычнай сістэме, якая ёсць у Беларусі, кіраўніка рэжыма на такім мерапрыемстве ёсць вельмі важным, бо раз не з'явіўся, два не з'явіўся, а потым аказалася, што і без яго можна. І ёсць і турчыны, і іншыя, хто гатовыя падняць сцяг і ісці далей. Ён не дае ім столькі ўлады, колькі, напэўна, яны бы хацелі, але, аказваецца, і без яго дзяржава працуе. Паўлюк, між тым, Лукашенко рана ці позна, канешне ж, сыдзе, наконт таго, што можна і без яго, это можна ўзгадаць, нават ультыматум Зеленскага быў, ён сказаў, вы давайце тут, а у меня камандыроўка, то бок, аказваецца, можна і ў цяжкія сітуацыі без цябе. Але ці не з'яўляецца наіўнымі спадзяванні на тое, што калі знікне Лукашенко, то і ўсё адразу, і вся гэтая сістэма, увесь гэты канструкт абрынецца. Альбо все-таки, десятигоддзі дыктатуры не праходзяць, скажем так, бесследна, і штосьці ў галовах все-таки насаджваецца. Наперш, моладзі, которую цяпер выхоўваюць патрыятызм, гэта не пра беларускую культуру, гісторыю, мову, а пра любіць гэтую дзяржаву. Патрыятызм — это быць мы с русскімі вместе, там, і так далей, аднаўленне Савецкага Саюза. Гэта ж не праходзіць бесследна. Безумоўна, гэта не праходзіць бесследна, але разам з тым у транзіталогіі апісанае, што адбываецца, калі знікае
той, хто стварыў гэты аўтарытарны рэжым, вакол якога яно аб'ядноўвалася. Сапраўды даволі часта гэта абрынаецца, але не заўсёды. Бо і раней, толькі раней это было менш заўважна, і цяпер, і гэта больш заўважна, кіруе не адзін Лукашенко. Ёсць сапраўды вялікае кола людзей, на якіх ён абапіраецца. Але гэтыя людзі не ёсць тыя, хто публічна бярэ на сябе адказнасць. На іх Лукашенко вешае адказнасць, але публічна ўсё ж такі беларусы і дзякуючы прапагандзе, і дзякуючы таму, што так прасцей глядзець на свет, бачыць, вот ёсць той, хто взял на сябе адказнасць, вот ён за цывілізаваным светам Беларусь не павядуе гэтак далей, вот он і не павёў. Але ён і вядзе далей кудысьці, і ён мусіць несці адказнасць. А ўсе гэтыя прэм'ер-міністры, ну вот калісьці быў такі жарт, самая такая шчымлівая гісторыя пра беларускага прэм'ер-міністра, беларусы не ведаюць яго прозвішча. Ну, гэта так, мы, журналісты, ведаем. Так. Ну, насамрэч вырашае. Проста ён не вырашае хутчэй у такіх вот палітычных пытаннях, але у нейкі момант вот гэтыя спячыя інстытуты прачынаюцца, калі раптам яны робяцца патрэбнымі. І вось калісьці прачнуўся Верховны Савет у БССР і абвясціў незалежнасць Рэспублікі Беларусь, проста таму, што прыйшоў такі час, па-іншаму было нельга, бо нельга быць далучаным да таго, што ўжо рушылася. Ну і вось яны адчалілі ад таго «Титаніка». Ці можна спадзявацца, што вось гэтыя людзі, вялікая частка, неважна, большасць, меншасць, вялікая частка людзей, якія прызвычаіліся слухаць дзяржаву, і пасля змены ўлады па звычцы сваёй будуць слухаць тую дзяржаву, якая будзе. То бок, умоўна кажучы, калі будзе новая бела-чырвона-белая Беларусь, людзі па звычцы скажуць, ну, дзяржава так сказала, нармальна. Ну, гэта залежыць ад таго, ці будуць гэтыя хуткія змены, ці будуць гэта змены мірныя, адзін падыход. А іншае, у кожнай дзяржаве большасць, насамрэч, даволі спакойна ставіцца. Там нешта вялікія людзі робяць, а ў маім свеце ўсё наладжана, ўсё проста, трэба слухацца начальства. У пэўных грамадствах, ну, вот ёсць такое панятак, як пратэстанцкая этыка і гэтак далей, яны больш любяць прымаць самастойна рашэнні і самаарганізоўвацца. Ёсць іншыя больш традыцыйныя грамадствы, дзе это па-іншаму пабудавана. Але і там, ну, насамрэч, людзі прачынаюцца падчас таго, як у іх узнікае выбар. Зрабіць так або інакш. А у аўтарытарных грамадствах выбара фактычна няма, акрамя таго моманту, калі трэба выказаць свой пратэст, бывае. Або калі гэта грамадства, ну, аўтарытарная ўлада рушыцца, раптам чалавек адчувае, што ярма няма, і я магу зрабіць нешта іншае. І вось тады, аказваецца, ну, я не ведаю, што мне рабіць, я пагляджу, што робяць іншыя, і вот я з усімі буду. І калі будзе адчуванне, што большасць на гэтым баку, то дзе небеснае воінства, туды і я. Слухайте, Паўлюк, вось вы сказалі з самага пачатку, што калі пабіраць тое, што ў нас ёсць варыянт у апытанцы, які б дзень незалежнасці вы абралі 27 ліпеня, правильно? І вы лічыце, што ў новай дэмакратычнай, вольнай, незалежнай, пад лунаючым чырвона-белым сцягам менавіта гэтае свята будзе галоўным нацыянальным святам? Ну, звычайна, Дзень незалежнасці галоўнае нацыянальнае свята. Але у дзяржаву можа быць многа нацыянальных святаў. У той самай Польшы, напрыклад, ёсць Дзень Канстытуцыі, там іншыя святы ёсць. А калі браць іншыя дзяржавы, то розныя традыцыі ёсць. У Злучаных Штатах няма дзяржаўнага гімна як такавога, ёсць патрыятычная песня. У кожнага штата ёсць свая традыцыя. Гісторыя па-рознаму будуецца, і зараз мы жывем у такім менш кансерватыўным грамадстве, і можа быць прыдумана нешта новае. Таму цалкам магчыма, што калі у беларусаў будзе выбар будзе зроблены не абавязкова па традыцыі, а прыдумана будзе нешта новае. Таму я вот не хацеў бы загадваць. Дзякую вам вялікі, а вы працягваеце пісаць у каментарах свае варыянты, магчыма, альбо тыкайце на пытанку, нам вельмі важнае вашае меркаванне. Дзякую вам вялікі, спадар Паўлюк, за гэтую цудоўную размову. Дзякую вялікі, ну а тым часам спадарству нагадаем, што акрамя ўсяго і цяпер у планетарным маштабе адбываецца пэўнае свята. Гэта свята, канешне ж, футболу, чэмпіянат свету, мундыяль, шмат гэткіх назваў.
Між тым, вядома, што гэта свята найперш для аматараў, для саміх спартоўцаў, а не толькі там вось для бізнесоўцаў, там яшчэ вось все гэтыя інтрыгі, ведаеце. Давайте ўвогуле паглядзім сюжэт пра самыя яркія моманты мундыялю, які, дарэчы, набліжаецца ўжо да свайго экватара. Сусветнае першынство па футболе не толькі сухія лічбы на табло, але і дзясяткі неверагодных гісторый. Мільёны заўзятараў ствараюць свой непаўторны каларыт вакол турніру, ператвараючы любоў да гульні ў сапраўднае мастацтва. У невялікім чэшскім мястэчку Букаўка заўзятар Міласлаў ператварыў свой трохпавярховы дом у сапраўдную мекку аргентынскага футболу. Яго фургон расфарбаваны ў бела-блакітныя колеры з адмысловым нумарам Марадонна. На заднім двары дома стаіць статуя Дыего Марадонны, а сцяну упрыгожвае велізарны мурал з Ліянелем Мессі. Любоў да аргентынскай зборнай пачалася яшчэ ў 1978 годзе, калі 4гадовым дзіцём ён убачыў па тэлевізары яе доўгавалосых зорак. Жарсць аказалася настолькі моцнай, што свайго другога сына чэх назваў Ліянелем. На фоне футбольнага вар'яцтва ў ЗША адзін з аўкцыённых дамоў рыхтуе маштабнае гандляванне, прымеркаванае да чэмпіянату свету. На аўкцыёне больш за 300 лотаў, якія ахопліваюць амаль векавую гісторыю футбола ад першага чэмпіянату 1930 года да нашага часу. Сярод топавых футбольных артэфактаў, напрыклад, дзіцячыя буцы Марадонны 1969 года і памятны трафей Пеле 1958 года. У Тэхасе да аховы парадку падчас чэмпіянату свету падключыўся конны аддзел паліцыі Далласа. Паліцыянты на конях патрулююць цэнтр горада і фан-зоны. Коні маюць велізарную перавагу перад машынамі альбо пешымі патрулямі. Яны высокія, дазваляюць бачыць усё, што адбываецца ў натоўпе, і здольныя рассунуць шчыльную масу людзей ці спыніць бойку за секунды. Заўзятары ў захапленні. Для іх гэта сапраўдны каўбойскі дух Тэхаса. Самае цікавае, што ў межах падрыхтоўкі і трэніровак паліцыянты са сваімі конямі гуляюць у конны футбол 5-на-5 велізарным мячом. Узбекскі бізнесмен і блогер Абдурахман прыпаркаваў сваю машыну ў Філадэльфіі, аблепленую сцягамі краін Цэнтральнай Азіі. Мужчына здзейсніў неверагодны аўтапрабег даўжынёй у 17 000 кіламетраў з Узбекістану ў Паўночную Амерыку. Абдурахман ужо наведваў чэмпіянат свету ў Бразіліі, Расіі і Катары, але гэты выезд самы далёкі і складаны. Яго мэта – сачыць за турнірам і падтрымаць зборную Узбекістана, якая дэбютавала на чэмпіянаце, хай і прайграла ўсе матчы групавога этапу, а таксама пазнаёміць свет са сваёй роднай краінай. Так і хочацца адразу сказаць, спорт – гэта жыццё, і трэба вось, а ты займаешся спортам? Займайся. Ну, спадарства, вельмі важна своечасова перавесці дух, а не вось так, як Валер. Вельмі важна вось гэты зрабіць перапынак для сябе, зрабіць зарадку, нават не з раніцы, а яшчэ павучыцца бегаць. І у вас ёсць такая магчымасць у самой Крысціны Ціманоўскай павучыцца. Глядзім рубрыку ад нашай знакамітай лёгкаатлеткі. І зноў вітаю ўсіх у гэтую летнюю раніцу. Гэта рубрика «Бяжы як Ціманоўская», і сёння я пакажу вам, як абараніць вашы калені падчас бегу і што паможа ўратаваць мышцы ад болі пасля нагрузкі. Калі вы пачынаеце бегаць без размінкі, суставы атрымліваюць нагрузку першымі, а наша задача – уключыць мышцы загадзя, каб менавіта яны сталі амартызатарамі. Высокія калені. Уключаем мышцы сцягна, яны будуць трымаць калена. Захлёст. Актывуем заднюю паверхню, гэта наш баланс. Выпады. Стабілізуем таз, гэта аснова бега. Асабіста я амаль палову кожнай трэніроўкі аддаю на размінку перад нагрузкай, ды аднаўлення пасля яе. Аднаўленне не меней важна. Усе вы ведаеце гэты стан на другі дзень пасля незвычайнай нагрузкі, калі мышцы баляць так, што цяжка часам устаць, не тое, што хадзіць. Гэта ў прафесійных спартоўцаў таксама можа быць. Мы ж пастаянна павялічваем нагрузку. А вось тое, што робяць прафесіяналы, у мяне ў руках. МФР.
Гэта просты спосаб расслабіць мышцы і паскорыць аднаўленне. Калі мышцы мяккія, яны лепш працуюць і менш цягнуць суставы. 5-10 хвілін пасля трэніроўкі і ваша цела скажа вам дзякуй. Калі моя трэніроўка трывае 40 хвілінаў, то перад ёй не менш за 20 хвілінаў я раблю размінку, а пасля яшчэ 10 хвілін МФР. Гэта рубрика «Бяжы як Цімановская». Сустрэнемся ў раніцы з Белсатам. І памятайце, бег павінен быць задавальненнем, а не пакутай. А любы боль мае быць прыемным. Скажем так, я займаўся спортом пакуль што на невялічкай паўзе. Скажем так. Слухайте, бег павінен быць у задавальненні. У задавальненні мусіць быць і раніца з Белсатам. А сёння мы хочам вам распавесці, што Музей вольнай Беларусі падрыхтаваў адукацыйную праграму «Музей у хатніх умовах», прысвечаную захаванню матэрыяльнай спадчыны беларускага дэмакратычнага руху, грамадзянскага супраціву і сямейных архіваў. Ну і праект уключае серыю відэаўрокаў, у якіх тлумачыцца, як бяспечна захоўваць і алічбоўваць артефакты ў хатніх умовах, выкарыстоўваючы падыходы, заснаваныя на музейных стандартах. Пра ўсё гэта давайце і паразмаўляем папросту цяпер з дырэктаркаю Музею вольнай Беларусі Наталію Задзяркоўскую. Наталья, вітаем вас. Вітаю. Вітаем. Добрый день. Ну што, адразу пра гэты музей, што гэта такое, як гэта? Адразу пра праект. Што хацелася б адзначыць, вось музей у хатніх умовах гэта толькі частка, адукацыйная частка больш вялікага праекту, які мае назву «Музеіфікацыя артефактаў пратэсту ў Беларусі». І гэта такі завяршальны этап, выніковы, а перад гэтым мы амаль паўгады, нават больш, вывозілі з Беларусі артефакты, якім пагражала бяспека. Гэта рэчы, звязаныя з пратэстамі, якія утрымліваюць сімволіку, некую уразлівую інфармацыю. І такіх артефактаў мы назапасілі звыш 170 экземпляраў артефактаў, нават, калі дакладна, 173. Потым на ўжо лічбавы архіву, які нам перадалі, налічвае больш некалькі тысяч адзінак. Ось. Пасля гэтай няпростай, вельмі складанай, я б сказала, працы па камунікацыі з беларусямі і з Беларусю, з людзьмі ў Беларусі і атрыманнем гэтых артефактаў мы зрабілі выставу. Зразумела, што выстава з улікам уразлівасці інфармацыі, пажаданняў тых людзей, якія нам штосьці перадавалі. Выстава утрымлівала толькі частку таго, што мы назапасілі, то, што мы прывезлі, каля гэта было прыкладна 50 артефактаў. Выстава мала назву «Дэпатрыяцыя», і сёння я ў студыю прынесла нават каталог гэтай выставы. Вось ён так выглядае, стылізацыя пад такую бандерольку. Так. Вось. І вось ён такі запакаваны. Ёсць адзін раскрыты. А можна мне запакаваны паглядзець? Я ведаю, што вы не дайшлі да выставы. Пакуль не, але абавязкова. Вы там што, ўсіх фіксуеце? Вось. Ён у гэтым выглядзе, так выглядае раскрыты. Можна паглядзець, што мы паказалі, але гэта толькі такая, канешне, гэта такая вельмі невялікая частка, верхушка таго, што мы набылі, а увогуле у адносінах да тых велізарнай колькасці рэчаў, якія беларусы працягваюць, не гледзячы на рызыку, захоўваць дома у нейкіх прыватных архівах. Гэта проста непараўнальныя рэчы. І таму такой неад'емнай часткай гэтага вялікага праекта у нас стала серыя відэаўрокаў, як захоўваць рэчы з уразлівай інфармацыі, якія могуць выклікаюць бяспеку для іх уладальнікаў. А мы разумеем, што там пакуль, на жаль, нічога не змяняецца, рэпрэсіі не спыняюцца, і знаходжанне такіх артефактаў гэта
бяспека іх канфіскацыі, знішчэння і так далей. Вось. І разумеючы, якая колькасць такіх рэчаў захоўваюць беларусы, мы вырашылі даць ім базовыя веды, якія дапамогуць ім гэтыя рэчы фізічна захаваць ці зрабіць, ці алічбаваць, каб захавалі, ну, хаця б у лічбавай форме. Зразумела, гэтыя відэа лекцыі, яны... Там інфармацыя падаецца не для прафесійных кансерватараў, вельмі спрошчаная, але гэта такія базавыя веды, якія дазволяць працягнуць жыццё гэтых рэчаў. Это недзе на Ютубе можна гэтыя лекцыі? Дзе гэта можна пабачыць? Мы пастараліся іх размясціць на ўсіх рэсурсах музея «Вольная Беларусь», частка з якіх з'яўляецца экстрэмісцкімі, частка не. З Беларусі можна глядзець на Ютубе музея «Вольная Беларусі». Таксама і ў Інстаграм, і Фейсбук на нашых старонках, дзе яшчэ на сайце, зразумела, музей «Вольная Беларусь». Карты набіраем музей «Вольная Беларусі», і там як бы ўсё абсалютна знойдзем. Наталья, між тым, вось калі базавае, па базавых паняццях, што з'яўляецца важным гістарычным артефактам, а што не з'яўляецца, каб это, ведаеце, не атрымалася так, што закласці всю сваю прастору жыццёвую рэчамі і сказаць, гэта ўсё важна. Ну, ёсць жа сапраўды нешта такое, што вартае музею, а штосьці, гэта складанае... Як вызначыць? Гэта складанае пытанне, відаеце, што нават прадмет, які на першы погляд, всесторонний погляд можа не мець некай гістарычнай каштоўнасці, непасрэдна для гэтага чалавека, для яго сям'і, для гісторыі можа мець вельмі важнае значэнне, і гэта ўсё звычайна нават складана музейшчыкам прафесійным неяк ацэньваць. Напрыклад, мы ў музеі «Вольная Беларусі» прымаем рэчы, якія маюць якусь пад сабой гісторыю. І нават гісторыя аднаго чалавека, і невялічкі прадмет, бывае, расказвае столькі, і можа на яго падставе, з яго прыкладам расказаць увогуле столькі пра падзеі таго часу, што, прадмет сапраўды з'яўляецца каштоўным. Вельмі складаная тут крытэрый і такая мяжа праз каштоўна, не каштоўна. У вялікіх музеях ёсць дапаможны фонд і асноўны фонд, калі там яны вялікія. І калі нешта прыходзіць у музей, то ўжо спецыялісты азначаюць. Вось гэта асноўны фонд, гэта дапаможна, але таксама рэч уяўляе некую каштоўнасць, или, можа, там не вельмі вялікую. З улікам, у нашай сітуацыі з улікам таго, што уразлівая інфармацыя, якая прадстаўляе небяспеку для іх уладальнікаў, мы стараемся ўсё прымаць. Ось. Гэта нават, можна сказаць, цэлая і дадатковая гісторыя стварэння саміх фондаў пра тое, што прымаюцца з улікам усіх фактараў рызыкі. Сам прадмет можа мець такую гістарычную каштоўнасць, але яшчэ гісторыя яго захавання, выратавання, таксама дадатковая сведкі нашага часу. Так, а як увогуле, хто вырашае, мае гэта, не ведаю, вось гэты ліст паперы, з якім я хадзіла на пратэсты, і вось я вам яго прынесла, ці мае ён нейкую каштоўнасць? Хто гэтыя людзі, хто гэта вырашае, і якім чынам гэты працэс адбываецца? І яшчэ падзяліцеся, вось як я гэтую... давайте возьмем, напрыклад, сцяг, з якім я была на пратэстах. Я хачу захаваць яго як артефакт. Што я мушу для гэтага зрабіць, і ці будзе ён з'яўляцца насамрэч рэальным гэтым гістарычным артефактам? Сцяг будзе пра сцягі. Хацелася б асобна расказаць, добра, што гэтую тэму закранулі. Калі вы прыходзіце ў музей, рашэнне аб прыняцці ў фонд ці не прыняцці, і ў які фонд, дапаможны асноўны прымаюць, конечно, спецыялісты. Што тычыцца сямейных архіваў, сямейных збораў, прыватных збораў, тут вырашае сам чалавек. Зразумела, невялікі фотаздымак можа выяўляць для яго такую каштоўнасць для гісторыі яго сям'і, што ён разумее, што гэта павінна захаваць. Тут складана з крытэрыямі, і такое вырашаецца непасрэдна самім прадметам. Сцяг так, прыносьце. Калі вы у
па-за межамі Беларусі, прыносіце непасрэдна ў музей, калі вы ў Беларусі, але дзесьці прыхавалі флаг. А такіх прыхаваны яны як у выходзе з той камунікацыі, якую мы наладзілі, удалося наладзіць пад гэты час, там шмат чаго, то можна звязаць. Беларусаў заўсёды дзесьці штосьці заўсёды. Што зрабіць? Трэба напісаць вам імейл, якім чынам звязацца? Звязацца праз сайт, напісаць імейл, потым ідзе працэс верыфікацыі і ўжо наступныя крокі мы будзем інфармаваць. У нас вельмі была такі, нам гэта наладзіць камунікацыю, праводзіць, дапамагаў у межах праекта Белпол спецыялісты, і таму сам праект быў 7 месяцаў, ён зараз працяг мае, але публічная частка, вось яна наступіла толькі калі мы зрабілі выставу і толькі частку на выставе паказалі, мы сказалі, вось у нас мы так збіраем артефакты, далучайцеся да збору, далучайцеся да праекту. А пераважная большая частка часу гэта было прыватная, вельмі канфідэнцыйная камунікацыя па жорсткай інструкцыі. А ці можете вы падзяліцца, якія, можа быць, унікальныя лоты вы маеце ў сваёй музейнай экспазіцыі? Мы ведаем, там ёсць сукенка, яна такая велічэзная, яна вось, як толькі заходзіш у музей, адразу яе можна заўважыць. Што яшчэ такога цікавага? Захвоцьце не толькі нас, але і тых, хто глядзіць трансляцыю, абавязкова прыйсці ў музей Вольнай Беларусі і паглядзець экспазіцыю. Сукенку ведаюць усе, і калі мы зараз, у нас жа есть вялікая зала, а зараз маленькую мы афармляем як выставу новых паступленняў. Вось, і у нас сукенка у калектыве заўсёды абмяркоўваецца, ці выстаўляць туды сукенку на пастаяннае, вось, таму што прыходзяць новыя экспанаты, хацелось бы іх паказаць, але заўсёды большасцю галасоў мы вяртаем сукенку ў экспазіцыю. Чаму? Таму што прыходзяць наведвальніцы, дзяўчаты і кажуць, дзе тут сфотаграфаваць сукенку. Што тычыцца яшчэ нейкіх каштоўных, мне заўсёды складана казаць, гэта каштоўнае, гэта не, таму што прыходзяць з такімі кранальнымі гісторыямі і невідавочна нейкія на першы погляд рэчы цябе так узрушваюць, што тебе падаецца, што вось там гэты кавалачак паперы, гэта самае каштоўнае. Насамрэч, вось у межах гэтага праекту, дзякуючы Паліне Шарэндзе Панасюк, у нас перададзены бюллетэні на палову спаленыя, якія выраталі, калі там вельмі вялікае ўражанне яны astаўляюць людзей. Калі мы адкрывалі гэту выставу, былі прадстаўнікі міністэрства замежных спраў Польшы, і ўвогуле потым падчас выставы прыходзілі людзі, і для іх гэта, як это, цэлая гісторыя іх. Вось, калі сам прадмет уяўляе сабой каштоўнасць, а гісторыя яго уратавання, яго перавозкі, гэта дадатковая некая каштоўнасць. Што яшчэ былі на выставе? Пакуль уладальнік не перадаў на пастаяннае захоўванне ў фонд, ёсць такі момант, што цяжка людзям расстацца з тым, што вельмі для яго такое асабістае. Але на выставу, падчас выставы перадалі кавалачкі цеглы з валадаркі. Вось чалавек оттуда выцягваў, і каштоўна. Гэта незвычайна. Але бадай самы яскравы артефакт у вас гэта жоўтыя кросы нашага цудоўнага калегі спачылага Мікіты Мелказёрава, у якіх ён запісваў свае выпускі жыцця Маліна. Ну што ж, дзякую вялікі вам за сённяшнюю размову, таксама за вашу дзейнасць. Абавязкова зойдзем, Наста, правда? Заклікаем усіх, хто знаходзіцца ў Варшаве. Зойдзем? Канешне, скончым эфір. Наста паабяцала. Адразу пойдзем, паўдзельнічаем. Усе, хто знаходзіцца ў Варшаве, прыходзьце. Хто не знаходзіцца ў Варшаве, прыязджайце і прыходзьце. Дзякую вялікі вам за сённяшнюю размову. Ну, я нагадаю, што з намі была дырэктарка музею Вольнай Беларусі Наталія Задзяркоўская, і мы абмяркоўвалі, як ствараць, захоўваць музейныя каштоўнасці, каб нічога не было забыта. Ну а мы працягваем знаёмства з Ганнай Разынкай. У другой частцы пра ейную кнігу «1.11. Шлях душы» і пра лес, які яна называе сваёй другой маці. Гэта месца, дзе Ганна шукае раўнавагу, ідэй і нават здымае стрэс, увага, крыкам.
Я считаю, что природа — это наша мать, потому что мать — это человек, с которым ты должен ощущать безопасность и спокойствие. И когда я нахожусь в лесу, я чувствую, что это моя мама. Вот она везде, она в каждом лепесточке, в пении птиц, она в деревьях. Я могу дерево обнять и почувствовать, что меня мама обняла, как будто бы. И для меня дом — это состояние души. То есть неважно, где ты можешь ощущать себя дома. И, например, я себя ощущаю дома, когда я вот в лесу, где-то на природе, там провожаю закат, встречаю рассвет. И то есть где бы я ни находилась, я найду что-то прекрасное. Я знаю, что дом — это внутри меня, это состояние. Дочку мою зовут Николь, она мое солнышко просто. Она собрала в себе лучшие качества от меня и моего бывшего мужа. И я, честно говоря, не ожидала, что я буду любящей мамой, потому что я не особо детей хотела. Я представляла свою жизнь вот как бельгийцы, собачек в коляске возят, и все. Но когда я забеременела, во мне просто вот что-то поменялось. И я сразу стала любить этого ребенка. И когда я увидела первый раз ее на экране, такую маленькую, я такая, блин, расплакалась вообще. И потом песню ей посвятила даже. Я очень сильно заряжаюсь, когда у моего ребенка хорошее настроение, и мы с ней классно проводим время вместе. Я заряжаюсь, когда играю на гитаре, если я хочу. Вот в тот момент, когда я хочу, я играю, я заряжаюсь. А когда я через силу себя заставляю, то, конечно, это не заряжает. Очень заряжает занятие йогой или массаж в Basic Fit. Это прям очень сильно наполняет. Книга. Вот сейчас я написала книгу же. Вот «Путь души 11.11». Ее я писала, кстати, не из боли, а наоборот из наполненности. У меня открылся какой-то внутренний поток творчества, и я стала писать книгу. Вот. И по поводу вдохновения насчет книги. Я просто сказала себе так: Аня, неважно, есть вдохновение, нет вдохновения, каждый день мы ходим в кафе и пишем книгу. Бесаме Андрейка до нас знову завітав, і це означає, що саме час підсумовувати виніки нашої ранішньої апитанки, ділитися ось вашими яркими коментарями у адказ на питання, коли білорусам варто святкувати День Незалежності. Все, что вы написали, теперь доведаемся. Андрюша. Так, что? Ну-ка, что там? Что там? Добра, пишуць нам наши дорогие комментаторы. Я лічу, што сапраўдны дзень незалежнасці прыйдзе, калі маскаля над нами не будзе. Так казаў яшчэ Кастусь Каліноўскі. Цалкам згодны. Так, а так это ж правда. 3 ліпеня 1660 года Беларусь была вызвалена з-пад маскалей. Так само День Так Незалежности. что 3 ліпеня таксама наше свято. Цалкам згодны. Придумаем ему іншую назву якую-небудзь, бо дата вызвалення Беларусі ад маскалёў мы маем і не 5, а можа і болей всяких розных. Это правда. Карацей, а калі мы будем працаваць, калі ўсё будзе святкаваць? Ну так, штодзённа, ну. Добра, что там далі? 25 сакавіка, День незалежнасці і кропка, піша чалавек нам, бо на наступны дзень мой дзень нараджэння. О, так Это Франк стойте, Вечорка сёння. написал? Так это сегодня, на наступный день. А, 25-го, 26-го. Франка Вечорка, 26 сакавіка. Наш дзень незалежнасці, пішуць, яшчэ наперадзе. Таксама пацвярджаем. Так. І это тое, да чего мы Ухвальваем. так само пришли. Згодны. Галоўнае залежнымі не быць, а астатняе не важно. Это про якія Самое залежнасці? Я не ведаю. Можа быць, мы не падыходзім. Рыбалка сюды таксама пасуе. Так. Будзе новая дата 100%. Яшчэ маецца на ўвазе адна. Яшчэ некая нешта мусіць адбыцца, і пасля гэтага ўжо яшчэ з'явіцца адна некая памятная. Карацей, беларускі календар гумовы. Да, а 9 жніўня я прапаную як мінімум зрабіць днём годнасці. День годности, добрый вариант, залік. Трошечки про спорт. Усе займаюцца спортом, каб выглядаць лепш. А я дзеля таго, каб перажыць 2 канкрэтных дзядоў. І мы. І сама думка про гэта
додае нашаму выгляду яшчэ большай прыгажосці. Так, ну і да нашай апытанкі. Падвядзем все-таки вынікі. Дзякуй за тым, хто галасаваў. Дзякуй за ваш голас. Тут, у адрозненне ад там, ваш голас будзе улічаны. Значыць, ад якой даты весці адлік незалежнасці Беларусі? Бальшыня нашых гледачэй, 58%, прагаласавала за тое, каб 25 сакавіка быў Дзень незалежнасці Беларусі. От за большасцю мы мусім і ісці. Супер, дзякуй вялікі. Гэта быў старшыня сапраўднага беларускага ЦВК Андрэй. Дзякуй, спадарства. Неўзабаве нядзельная раніца з Белсатам аддае штурхвал суботня эфіру рэдакцыі навінаў. Пакуль. Да пабачэння. На мяне ворчить. Сегодня в программе. В 16 часов по центральноевропейскому времени информационный выпуск «Вот так». В прямом эфире оперативный обзор ключевых новостей нашего региона. В 17:40 обсудим главные темы вместе с приглашенными экспертами, общественными и культурными деятелями. Смотрите «Вот так».